36 тысяч. Прикладно столькі чалавек летась звярнулася ў органы па працы і занятасці Гомельскай вобласці за дапамогай у працаўладкаванні. Брыфінг, прысвечаны гэтай тэме, прайшоў у аблвыканкаме. Большасці, амаль 27,5 тысячам грамадзян, працоўныя месцы былі знойдзеныя. 380 чалавек атрымалі субсідыі для адкрыцця ўласнай справы. Дарэчы, і сёлета лічба будзе не меншай. Плануецца, што дапамогай у арганізацыі бізнесу змогуць скарыстацца каля 400 чалавек. Сума субсідыі складае 11 бюджэтаў пражытачнага мінімуму. Частка жыхароў рэгіёна, якія жадалі працаўладкавацца, у мінулым годзе прайшлі перанавучанне ў службах занятасці. А маладым людзям летась актыўна дапамагалі з першым працоўным месцам у межах маладзёжнай практыкі і іншых праектаў. Прапаноўвалі суіскальнікам часовую занятасць у выглядзе грамадскіх работ. Свая роля ў пытанні працаўладкавання і за камісіямі па занятасці, створанымі ў рэгіёне у межах рэалізацыі дэкрэту нумар 3. Такіх камісій у вобласці 25. З іх дапамогай, нягледзячы на непрацяглы час работы, працу знайшлі 3000 чалавек. В настоящее время продолжается работа с гражданами, которые являются трудоспособными гражданами, которые включены в базу данных, которые не заняты в экономике Республики Беларусь. Поэтому комиссии, которые созданы в районах, продолжают работу с этими гражданами на предмет оказания им содействия в их трудоустройстве, либо легализации, если они занимаются какого рода экономической деятельностью на территории Республики. В настоящее время рассматривается вопрос о том, чтобы в феврале месяце, весь февраль, дать возможность этим гражданам подтвердить свою занятость и тем самым быть исключенным из этих списков.